Якуб Колас, «Новая зямля». Дзень быў святы. Яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданні, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ж месца. На ім стаяла дзежка цеста, і апалоннік то і дзела па дзежцы боўтаў жвава, смела і кідаў цесца ў скавародкі. Давала піск яно кароткі, льючыся шумам па патэльні, і ў жар стаўлялася пякельны. І там з яго ўжо вачавіткі пякліся гладзенькія пліткі блінцоў, з-пад нізу наздраватых, угору пышна, пухла ўзнятых. І ўжо адтуль рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі, а дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі. З'ядла мазалі здорам, стаяў асобна ў місцы скора. Сяго таго для Верашчакі, хоць невялікія прысмакі: цыбуля, перчык, ліст бабкоў, ды сальцы некалькі брускоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава, а для дзяцей найбольша свята, абы наесціся багата. Цяпер, здаволіўшись ядою, дзяціны цешылись гульнёю. Хто бегаў з кіем каля хаты, ганяў курэй. Як парасяты, у пяску капаліся сястрычкі, Алесь хадзіў каля крынічкі, што з лесу тут жа выцякала і дужкай хату агібала. Хадзіў, свістаў пад голас птушак, збіраў ён ягадкі в гарнушак. А дома з дзецьмі была маці. Яе жаночая работа і гэта вечная турбота, то каля печы, то на полі. Сказаць, не зводзіцца ніколі. Адно прыпыніш, там другое, глядзіш, як бачыш, набяжыць, і ручак некалі слажыць. Жыццё жаночае такое. Так і цяпер. Печ зачыніла, работу ў хаце прыпыніла. Ідзі ў гарод ты па бацвінні, другі раз есці просяць свінні. І гэты Юзік, шаляніца, малы яшчэ, зусім дурніца, так пад нагамі і таўчэцца, або як хвост той валачэцца. І ад работы адрывае, і толькі сэрца ад'ядае.